Будынкам гродзенскага аблвыканкама сёння не здзівіць нікога. Але калі мы скажам, што яго маглі пабудаваць на месцы фары Вітаўта, пра гэта і тое, якую шкоду гістарычнаму цэнтру Гродна нанеслі савецкія архітэктары, наша новае відэа. З прыходам у заходнюю Беларусь саветаў у 1939 годзе ў гарадах і мястэчках пачалі фарміраваць гарадскія і абласныя камітэты. Пасля другой сусветнай вайны гродзенскі аблвыканкам размяшчаўся ў былым доме віцэ-губернатара. Гэта той самы двухпавярховы будынак з калонамі, які ўзвялі ў пачатку 19 стагоддзя на вуліцы Ажэшка. Але верагодна, што чыноўнікам было мала месца і было вырашана пабудаваць новы будынак. Менавіта тады пачалі разглядаць два варыянта яго размяшчэння, і абодва прадугледжвалі разбурэнне гістарычных будынкаў. Першы – месца, дзе і сёння знаходзіцца старажытная баторыўка на Савецкай плошчы. Другі – на ўскрайку той жа плошчы, дзе на той момант стаяла фара Вітаўта. У выніку ў ахвяру прынеслі фару, якую зруйнавалі ў 1961 годзе. Але, на жаль, чыноўнікі такія непастаянныя, што нават пасля знішчэння святыні планы змяніліся, і будынак новага аблвыканкама вырашылі ўзвесці на вуліцы Ажэшка, там, дзе ён і месціцца сёння. На гэтым можна было б скончыць гэтую гісторыю, але шкада, што і гэтае рашэнне абышлося гораду дорага. Але перад тым, як мы распавядзем чаму, хочам нагадаць, што выхад новых відэа залежыць у тым ліку і ад вас. Таму заклікаем падтрымаць аўтараў канала на BuyMeACoffee і набыць хаця б адзін кубачак кавы нашаму мантажору, які мантуе гэтае відэа па начах. Але вяртаючыся да тэмы, то падчас будаўніцтва 9павярховага будынка аблвыканкама знеслі цэлы квартал забудовы 19 стагоддзя. Першапачаткова ў 1966 годзе пабудавалі правую частку будынка. Праз 10 гадоў у канцы 1970-х адбылася рэканструкцыя пабудовы, да якой дабудавалі левую частку на месцы зруйнаванага квартала. Некаторыя фрагменты разбурэння зафіксавала кінахроніка, таму мы можам нават убачыць, як гэта адбывалася. Сярод зруйнаваных будынкаў была кантрольная палата, якая калісьці размясцілася ў будынку двухпавярховай карчмы, пабудаванай яшчэ ў часы Антонія Тызенгауза. Перад самым зруйнаваннем у адной частцы гэтага будынка размяшчалася крама ігрушкі, а ў другой афіцэрская сталовая. Агулам скрыжаванне вуліц Ажэшка і сацыялістычная цалкам страціла сваю гістарычную каштоўнасць, бо ў савецкі перыяд зруйнавалі ўсе будынкі мінулых эпох. Але старэйшае пакаленне можа і памятае краму табак і автапаілку, якія размяшчаліся там. А больш цікавостак з гісторыі Гродна вы можаце знайсці на нашых старонках у Instagram і Telegram.